Зноў хварэеш на грып? А ведаеш, чаму вірус грыпу здолеў атакаваць тваё цела, нягледзячы на той, што імунітэт сустракаўся з ім ужо дзясяткі разоў? Чаму штогод нам прапануюць новую прышчэпку ад грыпу? Рэч у тым, што грып — гэта геній камуфляжу. Вірус пабудаваны даволі проста. Генетычны код у адмысловай абалонцы. Вірус грыпу мае ўсяго крыху больш за 10 генаў у сваім генетычным апараце. Для параўнання, у нас з вамі больш за 20 тысяч. Але гэта 10 генаў дазваляюць вірусу рабіць неймаверныя рэчы. Нашыя цела памятаюць вірусы, з якімі ўжо сутыкаліся. Але вірус грыпу мутуе так хутка, што за адзін толькі сезон імунная сістэма перастае яго пазнаваць. Як ён гэта робіць? Ну, па-першае, вірус грыпу захоўвае сваю генетычную інфармацыю ў РНК, якая, ў адрозненне ад нашай з вамі ДНК, не мае сістэмы выпраўлення памылак. Гэта як пісаць без аўтаматычнай праверкі правапісу. Кожная памылка друку захоўваецца і змяняе геном віруса. А па-другое, вірус грыпу можа змешваць розныя версіі свайго геному. Калі ў каморку, клетку, трапляе два розныя штамы аднаго віруса, паміж імі можа адбыцца перамешванне малекул РНК. Амаль як у нас з вамі перамяшаліся храмасомы нашых бацькоў. Гэтыя рэчы і робяць вірус грыпу майстрам маскавання. І менавіта з гэтай нагоды нам усім лепш штогод ставіць новую вакцыну ад грыпу, якая дапаможа целу пазнаць іншыя варыянты гэтага віруса. А больш цікавага пра вірусы вы зможаце дазнацца з відэа на канале Смеш.